Нил Елевич, откажи. Брат мой, братка мой, браточка родный, откажи, сам сабе, откажи. Чым зрабіўся табе непрыгодны скарб бясцэнны тваёй жа душы? Ад чаго так бяздумна, бязмоўна ты яго выракаешся сам? І чаму табе так усё роўна, што аборай становіцца храм? Ці таму, што калісьці падступна растапталі твой шчыры давер, што на ніве, дзе сеяў ты рупна, вытраўляліся ўсходы твае, што стагоддзяў варожыя збродні распіналі твой лёс на крыжы? Брат мой, братка мой, братачка родны, адкажы, сам сабе адкажы. Жыў ты ў горы, змагаўся ў няволі, і канаў, і сыходзіў крывёй, і жывым ты гарэў, а ніколі не саромеўся мовы сваёй. Схамяніся ж, ачніся, агледзься, ды разваж, ды раздумай як след. Што пакінеш ты ў полі ў налеце? З чым нашчадкі пакажуцца ў свет? Ці паверыў, што род твой бясплодны, і свой лёс прамяняў на чужы? Брат мой, братка мой, братачка родны, адкажы, сам сабе адкажы.